Прывітанне, Паша, прывітанне. Прывітанне. Мы зараз займаемся такой класнай справай. Ну як класнай? Ну як класнай? Прагуліваем працоўны дзень, калі шчыра. Так, мы слухаем тых, хто хоча паехаць на Еўрабачанне. Іх 113 штук, за першую гадзіну выступіла чалавек 10, наколькі я так ну, мог нават падлічыць. больш. І такія класныя нумары ўжо былі, і мы шкадуем, што мы вам іх не паказалі, але вы іх все адно зможаце паглядзець неўзабаве. 113 чалавек, натуральна, гэта вельмі шмат, і вельмі цяжка зразумець, калі будзе цікавы нумар, калі будзе нецікавы нумар, калі будзе трэшачок, калі будзе разыначка. Таму тут складана. Вось зараз, напрыклад, такі сярэднестатыстычны еўрапоп і еўрадэнс у эфіры беларускага Еўрабачання, хіба што ён крыху з 80-х, ну, невядома, з 90-х. Так, і так зусім неяк не ў ноты. Ну ты думаеш, маладая дзяўчынка. Маладая дзяўчынка, але гэта не тое, каб зусім не ў ноты ў параўнанні з іншымі выканаўцамі. Ну, па-рознаму бывае, так. Але, конечно, ўжо нас здзівіла вельмі поп-дзіва Марая Грэгары, якую мы чакалі. Ты за яе будзеш балець, Паша? Не, я не буду. Замыраю. Нягледзячы на яе кансерваторскую адукацыю, вакальныя дадзеныя і класны рот. Вялікі рот, да. Вакальны рот мы звярнулі ўвагу. Ці не было гэтай заўвазе сексізму, Марыя? Не, тут акурат... Это канстатацыя факта. Это канстатацыя факта, і трэба так вакалістам увогуле раўняцца, ёсць на каго раўняцца. Марая Грэгары выйшла на сцэну ў чорнай плашчы, такой накідцы з капюшонам і ўсярэдзіне спрабавала экспрэсіўна скінуць капюшон з галавы. Паўскінула. Эфектна не атрымалася. Эфектна паўскінула капюшон з галавы, ён там застаўся. Так, ці можам мы вывесці зноў сцэну, зараз будзе... Номер 76. Так. The Flowers of Florence, номер 76. The Flowers of Florence. Мне адразу уяўляецца Florence and the Machine. Так. Есть такі гурт. Есть хороший гурт, класны. Ну, зараз паглядзім. Але мне здаецца, што мы бачылі ўжо? Пакуль на сцэне замінка, што мы ўжо бачылі? Мы бачылі... Фонаграма пачынаецца без выканаўцы, дарэчы. Это першы раз за гэты адбор. У сэнсе хутчэй это ўсё. О, як добра. Класна. Да, крутая песня, мне падабаецца. Дзяўчыны добрая, і чыста спяваю. Дастаткова. Але статычная вельмі, да? Нема тут... Ну, бачыш, ты хочаш адразу, каб табе тут скакалі з мядзведзямі. Вось музычная тэма атрымала развіццё відавочнае, да? Такой пашоў драйв. Масток да прыпева. А на сцэне драйва няма. Ну, хаця б ты дзеўка рукамі памахала. Не, рукі это ўжо такое, ведаеш, з мінулага стагоддзя беларускай эстрады. Рукі это з мінулага стагоддзя. Ну, это ж не значыць, што трэба стаяць на сцэне і вообще... Паша, ну тут паглядзі, тут няма ніякай дынамікі ў песні. Што яна тут зробіць табе? Што б ты зрабіў? Вот што б ты зрабіў пад гэтую песню? Ад сэрца. Я ад сэрца спяваю песню сваю для журы і што? І для гледачоў. Я прасціраю рукі наперад да іх, разумееш? Вось туды, а у яе адна рука вот так вот ляцела. Ну, вось гэта быццам бы яна вельмі саромецца. З рукой праблема. Нельга саромецца. На Еўрабачанні трэба прадставляць псіхалагічна трэба краіну яшчэ. Беларусь. А так добра ўсё. Яна прыгожая. Песня нармальная. Песня крутая. Давайте паслухаем. Давай. Ну так. Не ўзнікае жаданне падпець, Марыя? Пра утопію. Моя утопія. Это пра дрыгву. Нормальная беларуская песня, таму што па-беларуску утопія — это дрыгва. Это там, дзе можна утапіцца, утануць вельмі лёгка. Так, што мы яшчэ бачылі? Што мы яшчэ бачылі? Пакуль лірычная пауза. Мяне ўразіў дзядок з Украіны, шчыра скажу. Это быў вельмі круты канкурсант. На жаль, мне здаецца, што нават журы нейкім чынам, вось выбіраючы такую жераб'ёўку, яно ўсё Продумала, думаешь? Продумала весь трэшачок
взять и на початку, да, поглядеть. Ну, Мэрайя была не трешачком. Это Мэрайя это была не трешачком. Ой-ой-ой. Паважанага ўзросту дзядуля з Украіны у пінжаку вельмі сур'ёзны выйшаў, і што ён сказаў, што ён забыўся на фанаграму. Вельмі шкада. Номер 16 Heads. Хэц. Нумар 16 Heads. Нумар 16. Нумар не мае, я так разумею, ніякага значэння. Не. Это просто рандомны нейкі нумар. Ну, это просто, каб, ведаеш, прасцей па нумару потым шукаць выканаўца, чым там па Хэцу, там па кім яшчэ, там па Мэрайі. Florence and the Machine. Так. Сірена яшчэ была. О, сірена, дарэчы. Мы думалі, што зараз выйдзе міліцэйская машына. Слухай, дзе ў нас трансляцыя? І Паша, выйграе. прабач, калі ласка, я не магу яе знайсці. Не можа знайсці трансляцыю. Яна ў Фейсбуку. Я зараз табе скіну спасылку. А, ўсё, зараз бачу. І так, містычны нумар ад хлопца з псеўданімам Хэт. Але дзе той самы Хэт? Я не бачу. Ёсць маска і ёсць яшчэ група падтанцоўкі. Так, трэба гэта глядзець. Давайте ізноў жа мы заткнемся наверху і яшчэ паслухаем. Вау, масса, чувак. Паша, вот як Я бы ж кажу, ты, масса, напрыклад, але без хэта. Без І хэта. гэта вельмі дзіўна. і без палачак. Слухай, вот як бы ты, напрыклад, А чаму яго мусіць быць палачка? ну, там, дзе хэт, я адразу, як маці бубнача малалетняга, узгадваю, што калі ёсць хэт, там Наша ёсць хэт і это палкі. не толькі барабан. Ну, я Гэта ще й разумею. О, зараз я чую. Мне падаецца, што ўсё ж убор дзяўчыны не пасуе да ўбора хлопцу. Ёй бы таксама ўсё ж нешта такое больш сцэнічнае апрануць. А гэта ззаду там дзяўчына. А яна ўвогуле нешта спявае? Ці яна проста выйшла пастаяць на Яна нібыта сцэне ў масцы? ўвогуле нібыта ўвогуле спявае, але нешта не чуваць. О, зараз я надзеючы. О, Яе выхад. так. О, не, лепш бы яна не выходзіла. Ну, гэта такі крыху эмбіент нумар. Мне здаецца, канешне, ён бы дзіўнавата глядзеўся на сцэне Еўрабачання. Тель-Авіве. У Тель-Авіве, ну ладно, не тое, што ў Тель-Авіве, а проста на сцэне Еўрабачання зараз у наш час. Але з іншага боку, можа, Беларусі прыйшоў час здзівіць і паслаць людзей у масках. Дарэчы, ведаеш, якая гісторыя адбылася перад Новым годам у Слуцку? У Слуцку выйшлі на сцэну хлопцы ў масках. А, так. Гурт, які называецца «Занзібар». Такі гурт Z, толькі на 10 гадоў маладзейшы. Ім сказалі, здыміце маскі, хлопцы. У нас нельга ў масках на масавым мерапрыемстве з'яўляцца. От гурту Хэт чамусьці нічога такое не кажуць. Можна, аказваецца, у Белтэлерадыёкампаніі ў Слуцку нельга. Все ж таки, якія розныя парадкі ў Мінску і ў Слуцку. Казаць, ўсё па-людску ў Слуцку, а ў Мінску ўсё па-свінску, а тут усё наадварот. Увогуле, я хочу сказаць, што журы мае магчымасць перарваць у любы момант песню. Дарэчы, ні разу яшчэ такога не было. І гэта былі нараканні з минулых гадоў, што ўвесь час былі гэтыя перарыванні. Ерохин, номер 32. Ерохин, номер Лопасін, 32. Ерохін. Ну, это нормально. У людзей бываюць прозвішчы. Свярдлоў. Калеснікава. О, глядзі ты, яны скінулі ж пры канцы маскі. Вось што цікава. Не звярнулі мы ўвагу. Ну, ладно, ладно. О. Every time when I wanna talk, I feel like there's no one around me at all. Мне здаецца, што ў нас крыху гук трансляцыі You waving in збег between the lines and ад картинкі, якая Што транслюецца. такое? Ну, прабач. Якая транслюецца. back what you will
То бок хлопец ужо пачаў У нас даволі з даўно тобой, спяваць. тому що у нас звук адтуль ідзе. Ага, это складана так все адбываецца. Ну, спадзяюся, што нашым гледачам і слухачам зараз усё чуваць і глядзець добра. Прыгожы Класний хлопець. малады хлопец спявае, в прынцыпе, Да? такую спакойную, моцную песню. Я б сказаў, яна такая моцная па саунду. Уяўляеш сабе краіну пад белымі крыламі, Ну, азёры, палі, вось гэта вось усё. I realize. І глядзі, рукі працуюць. Вось паставіў мікрафон на стоечку. о, мені подобається цей хлопчик. Такі ж усе радісні, молоді, пригоженькі. То бок ты прагназуеш, што спадар Ерохін пройдзе ў фінал. Не, я думаю, что не. Просто, бачиш, 113 заявок, 10 усяго фіналістаў може бути у фіналі. 10, не 15, а 10. Не, 10 сёлета будзе, гэта правильно. То бок У 15 нема сенсу. кожнага навошта? десятага Так. бяруць, а 9 Можна. десятых адстрэліць, так бы мовіць. Гэта неудача, між іншага. Ну, а пра Мэраю, што ты думаеш, пройдзе яна ў фінал? Я думаю, ці не? што так. Дзякуючы сваім вакальным Ну, яна ў любом дадзеным, выпадку да? пройдзе, тому што такая песня, яна з тых, што прадстаўлены, ў прынцыпе, не горшая, яна добра выкананая, аранжыраваная, мне падаецца, таксама. Вось, і таму чаму не? Думаю, што калі улічыць, што 16 краін удзельнічае, дык усё ж у дзесятку нейкі замежнік хаця б мусіць патрапіць. 16 краін. 16 краінаў. Ну, вось мы Беларусь і згадвалі 15... пра дзядулю з Украіны, якому такі, дарэчы, не далі выступіць. Ну, можа, яшчэ ён знойдзе недзе па дарозе, загубіў фанаграму. Вельмі драматычна, у яго з Знойдзе, ну. пюпітра упалі аркушы з 26 песні. паперак. Вось, да, і... Спасибо, это был номер 32 Артемий Ерохин. Артемій Ярохін, зараз я його Сейчас позначу. Хороший номер хлопець. 19. Вось, Петрович, подкажи Номер мне, нам трэба 19, арыентавацца. Ольга Балан. Все, мы з вами, шановні слухачі і глядачі, слухаємо одно і тое ж. Так, я зараз, Атрымліваецца. до речі, мне дазволілі крыху зусім пабыць на планёрцы, я вернуся до себе. Ага, то бок ты зараз мяне пакінеш, Ну, і я застануся адзін. Тады так. прысылай кого-небудзь на З ўзамен. рэдакцыі, добра. Хто гэта выходзіць? Яе завуць... Безназоўная поп-дзіва. Зразумела. Оу, Я не спяваю італьяно. па-італьянску. Італьян. Я адразу узгадала... Хто це співає? Та-та-ра-та-ра-та-ра-та, вельмі падобна. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та, Каруза. Ai uitat ce-a fost frumos, sub clar de lună, mână în mână, ochii în ochi. Пригожа. Так, лірична, мелодична. Гэта такая песня ў традыцыях італьянскай Так. мелодыкі. Ага. Такі паступальны рух зверху ўніз у прыпеве. Ну, я не ведаю, мне, конечно, калі я бачу такую выканаўцу, адразу Ірына Алегрова прыходзіць у галаву, Не. але тут танчэй. Танчэй. Мне падаецца, гэта такі, ведаеш, зелёна гура, песні там 90-х, вось атуль. Ну, акрамя того, што Ірына Алегрова не ведае, безумоўна. Зелёну гуру і зелёну гуру. Паша, все. Падказваюць, што, магчыма, это сербская мова. А, нават так? Магчыма, мы ўсё пераблыталі, гэта сербская мова. Вось Я не думаю, трэба, што за мелодыкі мы просто не гэтую трэба памылку зрабілі. трындзець, пакуль шаноўныя журы і вядоцы абвяшчаюць выканаўцаў. Вось, Паша, гэта нам з тобой за ўвага. Сербская На мова будучыню. просто падобная на італьянскую мову, Во як як. выявілася. Ладно, я пайшла, зараз кого-нибудь прыганю. Все, да хуткага. Ne-au lăsat amintiri de neuitat. Ai uitat ce-a fost frumos, sub clar de lună, mână în
rătăcească niciodată. Відаць, гэта можа быць і малдаўская мова, то бок румынская, таму што я только што чуў слова «драгоста», там, а гэта слова з песні групы «Озон», вельмі вядомай у свой час. Алексей Карпека далучаецца да нас. Прывітанне. На Можа, жаль, яна ўсё ж такі румынка? ну, гэта калі ты чуў падводку. Всё ж такі румынка, да? Слова «драгоста» была правільная. Грация, Ольга. Грацыя ёй сказалі. І Ольга Номер пасля. 42. Ален Хит. Номер 42. Ален Хіт, наколькі я разумею, гэта адзін з беларускіх поп-выканаўцаў. Здравствуйте. Точно беларус. Ну, чулі мы яго прозвішча у такіх канцэртах розных зборных. Ён прыходзіць на сцэну не адзін. Всегда обидно за этих ребят на заднем фоне, их обычно не называют. Ну, такі лёс у падтанцоўкі, падпеўкі, бэк-вакала. Хаця ёсць Оскар за ролю другого плана, а вот за ролю За роль в бэк-вакале. за спінай Алена Хіта няма Оскара і, на жаль, не будзе. Ну што ж, Ален Хіт радуе нас такой драйвовай песенькай. Бачыце, ёсць праца целам, ізноў жа. Хаця Еўрабачанне гэта конкурс песні. І фармальна ацэньваецца толькі песня, але натуральна ацэньваюць і знешні выгляд выканаўцаў і манеру працаваць. Ну, ёсць драма, вось бачыце, ну, ёсць нейкае пачуццё, да? Пока не знаю даже, что сказать. Больш пачуцця, чым на тваім твары, Алексей, зараз, але што яшчэ будзе? Пакуль спявае Ален Хіт, што мы яшчэ пабачылі ў першай палове? Згадалі мы і прапусцілі, на жаль, нашай трансляцыі Віктара Лупасіна. І гэта было крута. Віктар Лупасін другі год запар прымае ўдзел у Еўрабачанні. Гэта такі беларускі паэт. Ён вывеў на сцэну, здаецца, 5 чалавек у падтанцоўцы. Вось дзе безназоўная вялікая бэк-вакальная падтанцоўка. 3 девочки в бэк-вокале и 2 гитариста. 2 гітарыста. Все было сур'ёзна, і сам ён выйшаў з такой, з кавалкам мікрафоннай стойкі і мікрафонам на ім'я Фрэдзі Меркюрі. Звычайна выступаў на канцэртах. І аднаглазай. Ну, не як Фрэдзі Меркюрі, это ўжо ён у некага іншага пазычыў гэтую частку образа, але вось гэты кавалак стойкі, з якім не расставаўся Фрэдзі Меркюрі, быў у яго ў руках, і Віктар Лупасін ці за час, пакуль мы яго не бачылі, прыдбаў праблемы з зрокам, ці граў пірата на сцэне. Гэта было складана даволі зразумець, але і, на жаль, хутчэй за ўсё мы не пабачым Віктара Лупасіна ў фінале, у адрозненне ад Мэраі Грэгары, напрыклад, магчыма, нават у адрозненне ад Алена Хіта, таму што песня ў яго крэпенькая, але вельмі-вельмі стандартная. Ну да, такая. Я бы даже сказал, немножко криповая. Лупасін гэта быў такі трэшачок, а трэшачок нашае журы, якое там зараз сядзіць у зале, у якім ёсць, напрыклад, Алена Ланская, у якім ёсць кіраўнік вакальнага проекта «Чистый голос». Насколько я помню, Лупасин как поэт любит такого рода провокации. Міміно. Вось ізноў мы размаўлялі. 29. Размаўлялі ў перапынку, калі абвяшчалі выканаўцы. Гэта не міміно. Синтезатор. Гэта чалавек з сінтэзатарам. Послухаем. Причем, насколько я понимаю, эти ребята, они как бы и не нужны, потому что это же минус. Да, ты маешь рацию.
Ну як мы маем цяпер уяўленне, як прыкладна будзе выглядаць гэты нумар на сцэне у Тель-Авиве на Евробачении. Что тиражирует жизнь, наши с тобой этажи вдруг ненадолго зажглись. Ну, цікавы софт-рок. Что форматирует жизнь, наши с І відавочна ёсць голас у гэтага хлопца. І вось развіццё. Вельмі небяспечныя, конечно, словы ў гэтай песні «Летим на юг». Это, я думаю, что нават з боку выканаўцы гэта хутчэй за ўсё прахаваны тролінг журы. Причем, что не на юг, а вот так на юг. Ну, натурально, летим куды-небудзь. Магчыма, намякае на тое, што збіраецца паляцець у Ізраіль на Еўрабачанне. Я не ведаю, у Ізраілі это таксама на юг, дакладней, на поўдзень. Усё ж такі па-беларуску, не на юг. На жаль, здаецца, ніводнай яшчэ песні па-беларуску не было. Прынамсі, не звярнула ўвагу. Нет, ну, у Пасіна, по-моему, было. А, Лупасіна. Да. Да, натуральна, у яго толькі па-беларуску могла быць песня, калі так падумаць. Вось. Ну, ад такіх, я маю на ўвазе сярэднестатыстычных выканаўцаў, ўсё ж такі ці за кошт рускай, ці за кошт англійскай мовы хочуць прабіцца на Еўрабачанне. Англійскі. Так, англамоўных. Хаця тут мог бы хто-небудзь заспяваць і на іўрыце, і, прасці господі, на ідзіш. Вряд ли. Ой, вряд ли. Не засталось уже. Ну, их, по-моему, очень мало. Таких людей в Беларуси, да, все съехали туды, где сёлета проводится. Где теперь на иврите говорят. Ну да, до речі, там заедешь, мне казали, можно и... Ну, за краты, видать, уже зараз не сядешь, але у свой час так забаранялася. У мэтах развіцця іўрыта узноўленага размаўляць на ідзішы. Але гэта было лірычнае отступленне. Теперь номер 61. Андрей Такинданг. Андрей Такинданг. Номер 61. Андрусь Такинданг зараз выйдзе на сцэну. Яшчэ адзін вядомы ў вузкіх колах, як гэта сказаць, у вузкай пятай калоне выканаўца. Пазнаў Андруся Такинданга. Ну, яго складана не пазнаць, шчыра. Вось я думаю, што зараз будзе, спадзяюся, што зараз будзе вясёлая песня. І зноў жа на сцэне агромная колькасць людзей. Але спадзяюся, што колькасць пяройдзе ў якасць. Да, ну здесь как минимум... Аккордеон как минимум здесь действительно играет, насколько я понимаю. Ну, я думаю, да, что Андрусь не стал бы размениваться на минус. Калі у яго банда можа граць у плюс, это агаротніца, відаць, в нейкім усечаным складзе. Вось, калі яна можа рабіць у плюс, выступаць у плюс на гэтай сцэне, чаму не? Ну вот, как минимум вторая песня на белорусском языке. За 1,5 часа, чуть больше, чем 1,5 часа. Ведаеш, да, так, другая, але ты нагадаў мне про то, што першую спяваў Лупасін, а другую спявае Такинданг, і тое, і другое цалкам прадказальна. Да. Я бы его отправлял. Безумовно. Как минимум это было бы неожиданно. Я думаю, что это было бы круто. Поглядим. Ну и песня незвычайная, песня не форматная и не неформатная, я бы сказал так. Это сапраўды нешта адрознае. Беларуская мова. Фактурный певец. Фактурный фронтмен. Да. Ну, збольшага это Андрусь выступае ўжо гадоў 15 у Беларусі. Вось, і не каціруюць яго афіцыйныя структуры, конкурсы і гэтак далей. Хаця, дарэчы, ён
не тое, каб вельмі жыва, ярка вызначае свае там палітычныя сімпатыі і так далее. То бок абсалютна бяскрыўдны гурт, абсалютна бяскрыўдны для сістэмы выканаўца. Ну, паглядзім, ці можа журы зрабіць такое дапушчэнне ў сваіх мазгах у той колькасці і у той якасці, у якой яно зараз прысутнічае ў зале, да, і дапусціць, што, па-першае, Андрусята Кінданга можна дапусціць у фінал, і па-другое, што менавіта такая песня і такі гурт зможа што-небудзь прыдбаць на Еўрабачанні. Браво, номер 61. Андрей Кінданг. Итак, номер 55. Номер 55. Мирча Критулеску. Румыния. Номер 55. Румынаў сёлета шмат, казала нам. Я маю на ўвазе на беларускія адборныя Еўрабачанні, так-то іх заўжды шмат, а сёлета іх у Мінску шмат спрабуе адабрацца ад Беларусі. Ну, это такой классический румын. Але я не ведаю, на што яны разлічваюць. Ну, натуральна. Ну, цяпер зразумела, на што яны разлічваюць. У прынцыпе, спявае хлопец вельмі добра. Голас моцны, але гэта нацыя, у прынцыпе, зноў жа даволі музыкальная. Same father and the raid of the sun are for each other. Brother, it's not too late. It's not too late to leave our hate. Brother, it's not too late. Певец похож на американского актера из «Американских богов» Йена Макшейна, который играет Амодина. І стаіць да нас збольшага вось адным, цяпер павернуўся другім бокам, і мы паглядзелі, што ў ёй ёсць другое вока, у адрозненне ад Віктора Лупасіна. Ну вось ізноў жа. Так мы увидели, што ў нее обе стороны рабочие. Вельмі прыгожая песня, але ізноў жа яна аднекуль з 80-х. Сумная, прыгожая, але што можна зрабіць з такой песняй на Еўрабачанні? Нет, с такой песней ничего не сделаешь. Магчыма, яго заўважыць і запросіць на славянскі базар на наступны, вось праз гэты адборнае Еўрабачанне. Можа, такая мэта ёсць у румынскага выканаўцы, але я б на месцы журы, канешне, не звяртаў бы на гэта ўвагі, бо перспектывы на конкурсе у такой песні, ну, абсалютна ніякія. Але гэта моя думка. Як мы памятаем сёлета на Еўрабачанні. Не, ну такого певца можно отправить, если есть конкретная цель не выигрывать. Не дражніць Еўропу. Магчыма, такі дагавор, што яны нас терпяць, а мы не выйграем Еўрабачанне. Да? Прыкладна, вось дамовіўся Лукашенко. Это была б крутая шматхадовачка. На беларускім адборы на Еўрабачанні сёлета нічога не будуць вызначаць гледачы, вызначаюць удзельніка толькі журы. Крутулеску. Итак, номер 20 снова Павел Анатольевич Лаженчук. Это тот украинский дед. Ага, ён вяртаецца на сцену. Ще я скажу. Да. Так. У него кепка появилась. Мінус, плюс наслав. Какая у него кепка. Розуміли? Там червоні ці шапочці і червона футболка з видами пальми, море, гітара, Ізраїль, види Ізраїля, зрозуміли? Тобто наперед костюм. Білі брюки і білі туфлі, бо там жарко, зрозуміли? Мне здаецца, што гэты шановны артыст не толькі музыка, але і стендапер. Зараз ён у адкрытую троліць журы беларускага конкурса. Така шляпа з бородою. Апрануў бела-чырвона-белую кепку на адборнае Еўрабачанне беларускі. Ну, можа, не ведаў, канешне.
Ну, калі ён не скажа «Слава Украіны» в канцы свайго нумара, я не зразумею прычыны яго з'яўлення тут. Павел Анатольевич, вы готовы? Да. Павел Анатольевич. Пожалуйста, фонограмму. Он говорит, что очень красивый минус, очень красивый. Це не мій. Це не не мій мінус. Це не яго мінус. Боже, слухайте, нельга так Было так здзекавацца красиво. над старым чалавекам. Сайты качались. Я не разумею. Гэта не... Що зараз чекай? Што здараецца? Чалавек другі раз выходзіць на сцэну. Час, пусти спочатку. Нашли, его. а это его, да. Так. Ну, пусти сначала. Ну, что это такое? Пустили другий. Издевается над старым человеком. Ну, вот там вот, где был бит. Як певень зараз. Ну, давай, диджей. Все, 100. Нема обурення на твару этого чоловіка. Добрий вечір глядачам пісень. Мир настане в Україні, слухайте пісень. Мир настане також в світі, слухайте пісень. Композитор з країни пісень. Співак-композитор з країни пісень. Поет-композитор з країни пісень. Весела пісенька, хлопці. Аплодуйте пісні, найкращі з пісень. Заспівайте пісню, найкращу з пісень. Композитор з країни пісень. Найкраща з пісень. Самая пригожая пісня. Прилетіла весна красна з країни пісень. Прилетіла ластівонька з країни пісень. З країни пісень. Звила гніздо ластівонька з країни Ластовка пісень. прилетела з країни пісень. Україна – це країна пісень. Наш Тарас Шевченко з країни пісень. Наш Шолом Алейхем з країни пісень. Співак-композитор з країни пісень. Ну, ось поспрачайся. Ми Що... поїдемо в Ізраїль, країну пісень. Робить з козырей. Мне кажется, что он сгубил мелодию уже, и песня стала рэпом. Просто выдатно. Достойні конкурсанти із країн пісень. І усім хай конкурсантам буде гарний день. І усім хай конкурсантам буде ясний день. Слава Ну, Білорусі, давай лучше. Слава Беларуси, он сказал. Не слава Украине, а слава Беларуси, країні пісень. Всім країнам слава, Всім країнам слава. Ну что, вы взяли такого деда на Евробачення? В принципе, было бы круто. Да, Правда, я бы брал. сьогодні добрий день! Добрий день! Это абсолютный Вибачте, я там триумф. було фрагментами. Якби в мене була фонограма Давайте і смотрите комп'ютер, объективно. щоб я мімно прослуховував У нас фонограму. нет Дякуємо, шансов Павел выиграть с Анатольевич адекватным Лошенчук. певцом. Надо брать какой-то трэш. С країни пісень. Чекайте, що він говорить? Попаду в фінал. И он сказал, что крыху не попал в фонограмму, а сподівається Что попасть в попасть в финал. Финал. Да. Красавчик. Вот круто. Дякую. Слухайте, Номер вот коли... 36. Зараз послухаємо, хто буде. Номер 36. Ким. Кім. Будем слухаць зараз Кіма, калі б беларускі выканаўца меў магчымасць выступіць на Еўрабачанні, 36. а пасля патлумачыць, чаму вот волкі не такія, чаму не попал чуть-чуть в ноты, вот это вот все. Вот мы, мне здаецца, Дзяўчына выйгралі. у белай сукенцы. Увага. Гэта выдатна. Опять бэк-вокал. Есть Бэк-вокал сур'ёзны сур'ёзны. бэк. Фонограммы. Зараз тыц, край на пісень. Мне падаецца, па вобразе мусіць быць нешта як у Марая Грэгары. Извините, пожалуйста. Да-да-да. Номер 73. Номер 73. Кім. Кім? Чаму номер О, 73? по-беларуску. Ён сказал добрый дзень. Што будзе працягам? Полина Тимохина. Ой.
Полина Тимохина? А, Всё это не так. Паулин. Это Это Паулін. Паулин. Трэці прадказальна беларускі нумар ад традыцыйна беларускамоўнай удзельніцы, Восень. артысткі Паулін. Яны памяняліся. Яна, дарэчы, ўжо другі ці трэці раз удзельнічае у адборы. І ў мінулым годзе добрая песня была. І сёлета неблагая. Давайте паслухаем крыху. Ну что, Лёша? Твой Ну, вердикт. довольно неплохо. Не, мне минулогодняя песня больше подобается. Але неблагая песня. Не, это так. І моцная выканаўца, Але моцны я не голас. люблю вось гэтага зашмат. Не трэба паразітаваць на гэтым. Усяго ў меру мусіць быць. Зато вельмі чисто. Что, я зараз туды поеду? Сяжу На там Еўрабачанне? хвілінах 20 і поеду. Даўно, Марыя, табе час паехаць на нацыянальны адбор і паказаць ім, хто чаго варты. Так. Ну, Но я выступать не буду, вы не подумайте. Але я зараблю стрыму. Парочку. Може, удасться поразмовляти з Лупасіним, з Марією Грегори. думаєш, яна там чакае? Ну, вось не ведаю, Я пакуль думаю, што у яе прыеду. працягваецца зараз аўтограф-сесія, і вот чарга, якой мог бы пазайздросціць сам Віктор Мартинович. Зараз стаіць да будынку Прям Белтэлерадыёкампаніі, Лёша. і яна падпісвае. Книги ноч. Ну, вось, калі шчыра, я бы гэтага дзеда з Украіны браў бы. Да. Я бы его довел как минимум По-першае, хотя бы до финала национального. Фінал нацыянальнага, да. Па-першае, калі ты яго не возьмеш, так это эйджизм відавочны, да? Здзекаваліся над дзедам. Во-вторых, иностранец. Замежныя інвестыцыі Да. у Не, беларускую тады культуру. трэба некага аднаго. Ці дзеда, ці Мыраю браць у фінал. А у 10 Васі? жа ўсяго. Номер 78. Я про Илья Заречников. Паршиков. Илья Номер Паршиков. 78. У прынцыпе, мы ўжо можам, мне здаецца, па першых нумарах сфарміраваць такую пульку трэш-фінал. Трэш-фінал можна. Вось будзе фінал і трэш-фінал. І можна не трэш-фінал ўжо О, фармаваць. а вот парень косплеит раннего Ивана Дорна, когда тот исполнял песню «Летний дождь» Агутина. Вот в точно таком же тренчике. Летний дождь. Да, он даже летний внешне. дождь. Да. И он там еще с этими, с кроксами был. О. Хороший хлопец. А Дорна я люблю. Вау. Але было б круто, калі б ён выйшаў у вот зашпіленым плашчы. І раз! І все, фінал Еўрабачання. Strangers, you and I. I'm like a glass of wine you had last night. Still I'm for your touch. Ну, калі зараз нейкай неспадзяваначкі не здарыцца ў прыпеве, мне здаецца, што Мяне вельмі засмучаюць усе гэтыя вот прадказальныя ўсе акорды. Ну, Як бы яно так прыгожанька не было, але так хочацца вот чего-нибудь незвычайнага. Ну, гэта ж Дорна, Беларусь, все там стабільна, здорово. прадказальна. Кстати, а РСП когда-нибудь выступали на таких? Не, Суперболс, например. Не іх фарматик. Не, ну понятное дело, ну и ради... Эпатажу. Ну, Дагрукацца да масавага гледача. Хаця адбор, я так разумею, транслюецца толькі ў інтэрнэце зараз. Это Вы был- бачыце фокус-групу? Я бачу фокус-групу. Продюсер Каліна
Что значит фокус-группа? Это журы, якое Журы. я зараз слухаю. Перлін, Євген Мельніков з Перлін, Камерати глядачі. були, Альона Ланська, здається, там сидить, Есть Тео. так, есть Тео. Их обздашали в самом початку трансляции. Але ми Там вельмі вельмі шмат, сміялися, там правда? шмат людей. Ну, у прынцыпе, гэта тыя ж асобы, якія і летась былі. Так мы- Ну, мне шчыра, вельмі хацелася, вось, раз другая схема выбару пераможцы, хацелася б і іншыя твары ўбачыць у журы. Ну, То шчыра. бок, Я б хацела, напрыклад, вось там убачыць якога-нибудь Владимир Пугач, каб сядзеў. ну, тое, што схему змянілі, а журы пакінулі ў тым жа Ну, складзе, гэта значыць, што мы давяраем гэтым людзям, не трэба ім перашкаджаць. Вось вы ўвесь час, гледачы, перашкаджалі ім сваім тэлефонным галасаваннем, да? А цяпер давайте без вас. Ну, давайте вось журы само. альтэрнатыўнае журы, давайте. Але такое, каб без лозунгаў, але вось У Белсата ж быў вось навагодні... класнае. Это самое, Мы, да. дарэчы, вельмі любіць. Але там глядзець. альтэрнатыўнае журы іграла традыцыйнае журы. Як бы, да? У стылі... Вот глядзіце, я б, напрыклад, Пугача паклікала Это был номер у 78, журы. Илья Паршиков. Следующий номер 62. Номер 62. Элав. Элаф. О, гэта, здаецца, гішпанец там ёсць такі Элаф. А не, One- гішпанца па-іншаму завуць. One Love. О, да. А мы замест таго, каб запамінаць і записваць імёны журы, нагадаю, гаралі з хлопца, які першы ж нумар на адборы так. быў, хлопец зачытаў рэпчыну такую крэпенькую. О, не. Так, ну кого бы ў журы ўзялі? От Паша, от шчыра, Лёша. Ну, Лёша не ведае, ён бы там пасадзіў Хадановича ў журы, напэўна, не? Что сразу Хаданович? А я б, напрыклад, яшчэ апроч Пугача... Цяжка. Я бы Леслі Найфа з Гадстауэр пасадзіў. Ну, так. Вот мужик у буйным шоу-бізнесе больш за 20 гадоў рубіць фішняк у гуку там, вот у гэтым усім. Я б Філіпа Чмыря Я пасадзіла. б саджаў такіх людзей у журы, у якім Ты бы у якіх посадила чмыря? Ну, У журы. у якіх сорам іх унутранае пачуццё годнасці не дазволіла б пусціць у фінал ну нешта без твару, не варта, там сярэднестатыстычнае і стандартнае. Ну, то ведаеш, есть Паша, 95% выступающих. Вот, да. не, калі шчыра, напрыклад, калі браць канкурсантаў з мінулага, з пазамінулага году, так, звычайна у фінал і траплялі людзі, якія у параўнанні вось з агульным з агульнай масай і выглядалі нармальна. А ехала пасля Ланская. Ну вось у гэтым справа, потым каго з дзесяткі абяруць. Але ў дзесятку звычайна трапляюць самыя моцныя, самыя цікавыя. Ну, як тут не круці. Хто б у журы не сядзеў. Ну, можем паспрачацца з табой. Я ўжо ведаю двух выканаўцаў, якія не пройдуць. Это Виктор Лупасин і Павел Анатольевич, здаецца, Павел Анатольевич. з Украіны. Што мы можам сказаць пра гэты нумар? Трэба яго выключыць. Выключыць, ты маеш на увазе, што журы можа не я, даслухаць. дарэчы, не ведаю тады, што рабіць журы, калі ніхто нікога не спыняе. Ёсць такое меркаванне, што не спыняюць, таму што шмат замежнікаў. І з-за гэтых псеўданімаў... Ніхто не разумее, хто ты замежнік. Ты думаеш, Замежнік, што то не беларусаў замежнік. спынялі б, а замежнікаў баяцца, Калі ласка, да? таму вот так ужо вырашылі ўсіх слухаць. Але, ну, Ці проста, таму, што 113 это чалавек неветліва, але 113, калі кожная да песня 10, па 3 хвіліны. І плюс пауза паміж песнямі, ну І хаця яшчэ б па будзе 30 абед. секунд. І абед, і яшчэ ёсць дзядуля, які выходзіў 2 разы, якому Двойчы. выключалі не яго фанаграму, то бок проста чыстага часу гэта 330 хвілінаў, да? Это 6,5 гадзінаў. Плюс заміначкі. Плюс замінкі, так. Ну, адразу хочу папярэдзіць наших слухачоў і гледачоў, што мы не будзем весці трансляцыю столькі Увесь час, часу. натуральна, нам же Нет. трэба дадому ісці. Ну і я ж паеду яшчэ на Еўрабачанне. Карыстаючыся выпадкам, прарэкламую, Следующий номер зараз 11. паслухаем. Номер Номер 11. 11. Брайан Лефт О, ён из з Испании. Іспаніі, так.
Брайан, калі чуеш Брайан, чакаеш Адамс. Так, англічаніна ці амерыканца, Брайан а Лефт. тут нейкі. Дарэчы, я гугліла і нешта не Давайте нагугліла. паспрачаемся, якой рукой кепска. Брайан Лефт будзе трымаць мікрафон. Лёша, якой? Я думаю... Ставлю на правую руку. Да, Он он без с правой. микрофона Да нет, вышел. в правой руке микрофон. Да? Но Не, могло нема бы быть микрофона. круче, если бы у его- него был Ой. бы минус вместе Так с глядите, плюсом. нема ж мікрафона. А, ёсць мікрафон. Да не, есть у него Я микрофон. не бачу. Ну, у яго есть туннелі, гэта важна. Про Мікрафон у правай біцептум. руцэ. У мяне трансляцыя пачынаецца пазней за ўсіх, я не бачу яшчэ. Ой. Оу, милы. Дарэчы, давайте подумаем, навошта замежнікі едуць у Беларусь? Не, ну я могу... Увогуле ці на адборнае Еўрабачанне? Ну, на Калі увогуле, то я не адборнае разумею. На адборнае Еўрабачанне, ну. А так, я думаю, што хочуць патрапіць на Еўрабачанне, магчыма. Петрович зарабіў гучна, каб даць усім Каб мы паслухаць. паслухаць. Давайте паслухаем. Яго яшчэ і кольца ў носе. Класны. Не, такі хлопец, О. на што ён разлічвае? Дэнс, Прыехаў дэнс. у Беларусь на адбор з кольцом у носе. Ну, Всё, калі ласка, крыху цішэй. от так. Дык Петрович вось. гэта наш гукарэжысёр. Так, дарэчы, ён нам дапамагае. Дзякуй табе, Петрович, і прывітанне. Дык вось, як вы думаеце, чаму ўсё ж едуць замежнікі? Няўжо у іх няма Ну, па-першае, такога у іх у разумення? краінах больш моцныя адборы, я так думаю. І вось такі іспанскі хлопец не можа прабіцца просто таму, што там у Іспаніі ёсць хто там Лепшыя? ёсць? Энрике Іглесіас. Ну, ўжо Энрыкі, Ну, не напэўна, пойдзе, ўжо але ёсць на пенсіі. як сёння мы працім у беларускіх посткаржыст Посткаржыст. посткаржыст Постэнрікіст. постэнрікісты іглесіасты Пост Иглесиасты. Иглесиасты. Я настаиваю. святое пісанне Есть пост ляписы, пост коржи. кніга іглесіасты. Карацей, там складана. А я думаю, у Беларусі тут ну просто, в принципе... Я думаю, они исходят исключительно из логики, что здесь будет меньше тех, кто претендует, поскольку страна А их небольшая. 113, опа! Я боюсь представить, сколько в Испании. Там, магчыма, ёсць адбор на адбор. А у Да. нас-то нема, у нас Да. просто ўсіх взяли. Давайте я погуглю, покуль, колькі ў Поэтому, Іспаніі. мне кажется, они из этого исходят. Нет, ну, вось ізноў жа, што Дарэчы, можам там- мы сказаць пра этого хлопца? Песня, голас, у прынцыпе, ўсё добра, ўсё среднестатыстычна, але вот это вот... Но ничего не цепляет. То есть Не цепляет, да. современный хитяра, он же должен быть такой... Все может быть проходное, кроме припева. Ну, как у Тимы Белорусских, в эти мокрые кроссы. У него же вся Спой. суть... Спой. Нет. У него же вся суть вот в этом его припеве. Про мокрые кроссы. Про мокрые кроссы, да, и Сколько там, таких там где уже ошибка у него, в Припевов общем. было 3 полоски на кедах, мокрые кроссы. Ну, вот ничего не изменяется. Грация. Романтика 17-годовых Следующий номер застаецца. 77. Юлия Юхневич. Номер Юхневич, 77. Юрий Юхневич, відавочна беларуская Беларуская, выканаўца, мгм. мяркуючы па прозвішчы. Ой, яшчэ гэты гаспадар з Іспаніі яшчэ і пісталет паказаў пры канцы. Боже, як яго прапусціць з пісталетам? не пісталет пальцамі паказаў. Типа, Няма шансаў. Ого. Какой необычный минус. Петровича вельмі зацікавіла выканаўца, глядзіце. Карацей, дзяўчына спадабалася нашаму гукарэжысёру. Не? Па-беларуску? Па-беларуску спявае. Это да. У нашай унутранай сістэме адбору гэта адразу плюс 10 балаў. Але... Не Нет, она на па-беларуску, русском только не поет. молчи. Это просто такі акцент, А, такі амаль беларускі акцент. что падаецца, што па-беларуску. Не, все, минус 10 баллов, отбираем. Нават дэкальтэ не ратуе дзяўчыну. Паша, Лёша. Я не буду комментовать. Ладно. Там было яшчэ номер 88 и все. 69. Лёша, ты ж
Пристойный молодой На человек. радио Думали працуешь. мы. Ну, кстати, номер 69 мы уже пропустили. Она была до эфира. Но там было ничего интересного. Ну, я ну, вось ці- уяўляю гэтую дзяўчыну вось у Малінаўцы, дзе я жыву на паўднёвым захадзе ёсць такая кавярня, называется Дыялог. Там яна не змянілася, амаль не змянілася з савецкіх часоў, толькі недавно памянялі лагатып і вывеску. І вось там жывая музыка. Мы аднойчы з сябрам мы абыходзілі ўсе кавярні у радыусе там некалькіх кіламетраў ад дома і зайшлі туды. Вот я там уяўляю добра гэтую спадарню, гэтую артыстку, але не на сцэне Еўрабачання. Кафе Каприз еще было бы неплохо. Вы каго чакаеце? Вот каго б вы чакалі? Хто вот мусіць выйсці, каб вам спадабаўся? Ведаеце, мне здаецца, што вось зараз прыйшоў час паразмаўляць пра такую штуку, як эфект Даннінга-Кругера. Ёсць такая штука, вы наўрад ці пра яе чулі, Алексей, ты чуў калі-небудзь? Нет. Гэта вельмі крутая рэч, якая з'яўляецца ў тым, заключаецца ў тым, што людзі, якія маюць нізкі ўзровень кваліфікацыі, кампетэнцыі, некампетэнтныя людзі не ў стане зразумець сваю некампетэнтнасць. Вось у чым заключаецца гэты эфект. То бок чалавек, які не ўмее спяваць настолькі, што гэта відавочна ўсім астатнім, ён сам не разумее, што ён не ўмее спяваць. Яму здаецца, што ўсе астатнія не ўмеюць спяваць, а ён то ўмее. Юлия Юхневич, следующий номер 63. Номер 63 Валерия Дубицкая. Валерія Дубіцкая. А эфект Даннінга-Кругера — это сапраўдны біч нашага часу. Некампетэнтнасць увогуле называюць пятым Всадником всаднікам апокалипсиса. апакаліпсіса, да, зараз. Я, дарэчы, таксама магу сказаць яшчэ. Мілы. Прикольный трек. Ну, заметили, они все вот как бы поют в такой обычной, усредненной эстрадной форме. Нет ничего необычного. Что ты хочешь от краины, где нема шоу-бізу? Вот что бы ты хотел? Ну, не знаю. Нет, Ну, что значит нет, Ну, ну тут же немає. куча как бы людей, больше чем 100 человек, и при этом все они, ну, большинство из них поют, ну, вот как обычно поют на эстраде. То есть никто даже не... Нет ни Не, вот одного... эта девчонка, она не спевает так, как звычайно спевать на эстраде. Это не так. Аккурат у нее есть такая фишечка некая, такая своя. Но я не имею в виду на белорусской эстраде. Я вообще ну, такое усредненное понятие беру. Все равно... Мне пишут, что мы сексистки жартовали про минулую выканаўцу. А я пишу отказ, что она сама вышла с таким декольте. Замечу, что мы решили даже не комментировать этот Права. факт. Варсик, Але для все вас, равно не стрымаліся крыху. Што мы бачым тут? У прынцыпе, цікавая песня. Але такая, ну вот изноў жа, вот это вот не з кафе Дыялог, гэта песня, у нас Малінаўка, ён раён такі вельмі розны, это песня з перахода на станцыі метро Малінаўка. Вось там можа стаяць дзяўчына з гітарай і спяваць такую песню з гукаўзмацняльнікамі, з мікрафонам, прыгожа. Не, нешта ёсць у этой дзяўчынцы. То бок, відаць, што яна не слухае песні Макса Каржа. І хутчэй за ўсё яна сама напісала гэтую песню. І хутчэй за ўсё у яе нармальны музычны густ, і яна разумее, што такое музыка ўвогуле. Опа. То бок яна спявала па-англійску, перайшла на беларускую мову. Да. Але тут такі набор ідзе меладычны, што слухач проста не мае часу ўздыхнуць, падумаць, прыняць тое, што гучыць,
паузы. І засинаю у выніку, да? Паузы патрэбныя. Ось на самом деле Такие зараз логичные музычные пайшло паузы. подряд 5 таких... Молодец, как сказал. Спасибо. Кто-то, у кого близко Это был номер до 63, сейчас до высунул Не кажи, микрофон. не Некто кажи. жюри. 28. Номер 28. Татьяна Горошка. О, Татьяна Таня, Горошка. это ж Таня Горошка, Танин джаз. Да, Мария, Татьяна Горошка, это Таня. С тобой Таня сегодня джаз, немагчыма ты что? просто спрачаться. Вы что, не ведаете гурт Зараз Танин джаз? побачим Я сподіваюся, Таню что и это её менавіта джаз. тая Таня. Не, это не тая Таня, ці тая Таня. Ну як это не тая, коли это Татьяна Горошка? Ну. Ура, Таня, я Таню люблю. Таня крутая. Ось секретні матеріали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Таня крутая. Таня буде у фіналі 100%. Ту-ту-ту-ту-ту. Слухай. I wanted more in the morning. It started wrong without you, girl. They can't stop watching you. Клас. Такой фри-джаз, да? Приємно. Заўсёды ёсць такая небяспека, што гэта такі лаунж, такая музыка фона. Вось заўсёды ёсць у гэтым небяспека, каб не зблытаць. Так і ёсць. Мне здаецца, што вось гэтую музыку я магу уявіць. Так, што у нас яшчэ ёсць у малінаўцы? Because you're the actress. I'll jam my comedy. На прыёме ў амбасадзе ў якой-небудзь. Напрыклад, да? То бок, Так. калі Коктейль і нешта да, такое людзі прыемнае. у строях, у вечаровых сукенках ходзяць туды-сюды. Это рэп-стап. Ну, Таня сур'ёзная артыстка, даўно на сцэне. Выдаецца, выпускаецца на лейблах іспанскіх, амерыканскіх, так што ёй і Бог, карацей, Таню паслаў на Еўрабачанне на адбор. І зноў жа, гэта песня не чапляе. Яна хорошая, якасная вельмі, да? Окей, а песня «Мэрай» цябе зачапіла? Не. То бок пакуль ніякая кампазіцыя цябе не... Мэрая чотенька ідзе ў трэш-фінал. Нават Вот, так. да. Бач, А Татьяна, магчыма, ідзе ў фінал. недооцэньваеш ты яе. А Таня ў фінал Не, пойдзе. патэнцыял Мэраі ў нашай краіне бясконцы, асабліва пасля таго, як яна зафоташопіла сабе З Александром на кадрах Григорьевичем. з Александром Лукашэнкам. Я думаю, што пасля гэтага Класна, расслаблена, свабодна, ніякага мандражу. Круто. бачу ў Фейсбуку, што 20 чалавек Это глядзіць был наш номер эфір. Усім 28, прывітанне, вы сейчас малайцы, номер 33. хто разам з намі Номер 33. Карлос Гонсалес О. Коста. трымаеце. Португалия. Португезія. Португалия. Маецца Карлос Гонзалес Коста. Фонограмму спрашивают. Португалія. Нема фанаграмы. Зноў згубілі. Ай. Жень, говори на английском тогда уже. От зараз мы пачуем, ці можа Женя на Did you англійскім. give your mayonnaise? Майонез? What? Did you Што? give your mayonnaise? My what? Майонез? Майоч? Это Евген Перлин, мне здаецца, да? Так. Ага. Yes, it was on my pen drive. Ой, ребята, это мужчина или женщина? Вы не подумайте, Что? просто Это это Карлос? Карлос? Магчыма, ёсць жаночае імя Карлос? Нет, ну Карла. We shouldn't wait. Коста. We shouldn't wait. We shouldn't wait for Давайте five. следующего. Okay. You want to Карл. Yes. Карлоса. Это Just хлопец? bring it and... Точно, это хлопец. Okay. Хлопец. Я разумею зараз, чаму згубілі яго фанаграму. Мне здаецца, што проста быў зараз здзейснены тэракт супраць гендернай роўнасці, супраць талерантнасці. Не далі Карласу выступіць. А гэта была б наша беларуская Канчыта Вурст. Да. Ну, португальская. Ну, Беларуская, ну, Португалія і ў Беларуска-Португалія. Беларусі чырвона-зялёны сцяг. Дуэт Рамирес
Ой, А чакайце. может, он просто перепутал? Дуэт Рамірес. Да, магчыма. То бок у Партугаліі сцяг там дзве роўных долі. Чырвоны і зелёны. вместе с нами. Ой, што нешта Зараз здарылася. будзем спяваць прыпеў разам з намі. Чакайце, нешта здарылася. Карлос сышоў, І Рамірес прыйшоў. Боже Карлоса мой, не- Карлос Рамірес. У Карлоса не нашлось майонеза. Наступны шакал. Where is your mayonnaise? Здравствуй, страна. Оу, А вось і Рамірес. Дома я сижу, плачу о тебе. И стихи Вот-вот, ребята пришли постебаться. Как же ты могла, как же это все, как ты подвела, мне не хорошо. Дома я сижу, плачу о тебе, и стихи пишу на своей руке. Практычна Міхей Насарогов з І стихі пішу на своей руке. Ты подвела, мне не хорошо. Помню я, когда тебя повстречал, сразу я тебя добиваться стал. Свитер с нашей фоткой тебе связал, для тебя ковры я выпивал. Дай-ха-та-та-та, тренажерный Клас. свои большие формы я вас. Што ў яго напісана з зваротнага боку? Мне зараз Маму ты мою звала, свет, я тебе дарил. Рамирез и телефон. Рамирез и телефон. Слушайте, это хлопцы вышли рекламовать себе. Да. Корпоратив. Только им бы лучше держать. Дни О, народження. крупным планом твой телефон. Да. Рамирес. И телефон. Да. Нормально Оператор подошли. подсобил в рекаве. Может, они его там занесли перед этим. Нам пишут у Slack, что это магчыма реклама телеграм-канала по продаже наркоты. Не дай боже. Чужого. Але это был бы масштаб, конечно, реально масштаб. Верацей, у хлопца с желтенькими окулярами мы телефон запомнили. А это все, сгубил рекламу. Пресса принцесса. Я кубиковую прессу написал для тебя, принцесса. Фуфайки ставил лайки. тебе лайки. Вучитесь. Это гениально, гениально. Браво. Браво просто. Рамирес? Родригос? Рамирес. Рамирес. We can sing it in English. Спасибо большое. А для кого яны принесли кветки, я не разумею. Тихо-тихо, там разговор. У нас номер 106. Скажите, а мы прошли? Спасибо большое. Спасибо, Ираиде. Спасибо. Ну, если что, мы можем на английском спеть то же самое. Я послухаў. Ага, кажуць, што гэта мінскія стэндаперы. Так это, может, наш Миша там Подождите, сховался? подождите, там что-то про славянский базар. Спасибо. А цветы кому? У мяне тоже пытанне было. Кому это Рамирес подарил Карлосу. Слушайте, но по логице белорусского телебачення зараз мусить выступать Шакал. Потому что Карлос Рамирес Шакал. Это международный террорист. Номер 13. Вельми дома. Элина Грейпел. А вот так. США. Грейпел. Элина Номер Грейпел з 13. США. США у беларускіх адборах на Еўрабачанне запомнится нам хитом «Дуй на меня» Дуй на з меня, дуй. папярэдняга адбора на Еўрабачанне. Дисквалифицируют, если я say few words. Say few words. Я То, считаю, что... что музыка — это святое. И я считаю, что каждый музыкант здесь задавать музыку, а не принадлежать к музыкальному стилю, есть, который популярен. пошел трэш просто. Я не буду звонить. Я на них- Белоруссия — это этническая страна. Белоруссия, This year, всё, Israel четко прочь со сцены. hosts Белоруссия. Евровидение. Хавайся. Извините. О, я напочула тебе, Беларусь. Паша. Я считаю, что я считаю, что этника должна Я не буду задать спевать тон, этнику задать зараз. культуру в этом Американскую. году, так как То бок мы кантри. здесь. Будзе так как купалинка. Евровидение А происходит то, в что Израиле. я на голове, Кандибобер. кандибобер, это не значит, что она женщина, Если ці я балерина. сегодня буду выступать. Не нужна гитара. Окей. На что они вынесли гитару? Смотрите, у нее маленькая такая дудка. Песня простая, называется One Happy Song. Так что если у Happy кого-то Song. есть желание со мной ее спеть, it's One Happy Она Song. точно из And I'm ready Америки? for this thing that I've written before. Wow, it's cool. I've never been in this such a big, nice area. 600 Белтелеради компании, это не то, это... One Happy Song, ladies and gentlemen. Так, давайте послухаем. О, это такое ска. One happy song, one happy song, happy song, one happy song, happy song, one happy
Ну, это песня с краины песень, безумовно. Але Возможно, она работала... веселая. Между прочим, этот украинец говорил, что у него 24 версии этой песни. 26. 26. По колькости То литр есть- английского алфавита. Одна из версий могла быть вот этой. По количеству слов они примерно одинаково. Тут не хапает такого мужского. А он такой One happy song. Да-да-да. Вот где нужен был быть бэк-вокал. Его нет. Не, увогуле мне One падаецца, што... happy song, трымай парасон. Можа, могла б крутая песня быць. Слухайце, Але вельмі пазітыўная не, жанчына, ска да? ад Беларусі на Еўрабач не тое, што трэба. Але чаму Этого не гэта шукаюць. это этніка? Это просто- карыбская этніка, Ну. американская артистка. Почему Спевает карибская? карыбскую, ну, ска. Ска. Ска — это карыбская этника на белорусской Это- сцене. Ска — это Джамайка. Вы не путаете? Ска это немного другое, по-моему. Не, все нормально. У Паші хрустальная сова. Не, ну ладно, я зараз погуглю, конечно. Ой, Ска — это Санкт-Петербургу, ты маешь на увазе какие-то команды, да? И тому. Да, Ямайка, 50-е годы, все нормально. Память да. меня не подвела. Да, да. Тим часом прогучало слово «сексі» со сцені. шугар. И что там про мой шугар? Happy Salon. Это была группа такая в Беларуси. Песня посвящается ей. І ви ведаеце, што, конечно, я б адразу два фінала взял. І ў трэш-фінал, і ў нормальны, это- звычайны это чалавеческі фінал. Стопроцентный фаворит трэш-финала. Насамрэч, абсолютно ў ноты. І што датычыцца Еўрабачання, да? Песня. Этим сильна Беларусь. Беларусь сильна карыбскай этнічнай музыкай. Ну, я ніколі не сумняваўся. У прынцыпе, у нас такія традыцыі грунтоўныя. 36. Чекайте. Есть фонограмма номер 36. Майонез. Не фонограмма, правильно Номер сказать 36. майонез. Ким. Вось, Кім, это... А, это белая яе- сукенка и Да, я и обвящали, тройка. и... Фонограммы Нема нет? фонограммы, не могу занести Там фонограмму. говорили, что занесут. Занесут, Не а занесут. фонограмму занесут, это трэба журы заносить, кого в финал трапить. Можно, в принципе, и без фонограммы, я думаю. В таким выпадку обойтись. Ну, назревая скандал, мне сдается. Недзе сгубили фонограмму. Уже другую. Уже не первую. Нашли флешку? И даже не Нет, флешки вторую. нет. Уже Хорошо. другую фонограмму сгубили. Номер 7. Чекайте. Надо просто срочно на такси ехать Егор домой за фонограммой. Луценко. Подвозить, да, Номер не поспеют. 7. Егор Луценко. Ягор Луценко, мяркуючы па прозвішчы украінец, але Там два украинца, до речі, у списках. ну, адзін уже быў. Один уже был. Номер 7. Егор Луценко и Лана Кот. А я думала, Лана Дель Рей. Ну, так, калі кажуць Брайан, мы уяўляем Брайан Адамс, калі Лана, дык Лана Дель Рей. Ну што, паслухаем крыху, да? All I can think about is you and your warm arms around me, and how I didn't have a clue you were all I'm longing for. If everybody that we knew saw that power between us, they would see that it was true love, and who needs something more. Не строить. Ну, па-першае, яшчэ акцэнт горшы, чым у Саладухі у гэтага выканаўцы. Я маю на ўвазе хлопца. А па-другое, ну я не ведаю ізноў жа, у якім я часе апынуўся. Я апынуўся ў фінале нейкага голливудскага фільма канца 90-х. Вот.
Выбор песни для «Титаника». Вось што людзьмі рухае, калі яны Але вось выбіраюць косы, але такія косы. песні? Слухайце, ну як можна вось у наш час не выбраць нармальную песню для Еўрабачання? Ну, Скажыце. гэтая дзяўчына заматала свае косы па-іншаму, яна магла стаць прэзідэнтам Украіны, але у Беларусі на, принцессой Леей. на Еўрабачанні яе шансаў няма, мне здаецца. Модны прыгавор. Опять устроили тут сексизм. Ой-ой-ой, шкада, што не этого. Ну, увогуле, я б не рабіла это ўсе праслухоўвання. Я разумею, што это для рэйтынгу робіцца, ну, як бы, каб больш людзей глядзела, але ўсё ж такія песні сумныя, нецікавыя, трэба ўсё ж абрубаць на этапе, ну, нейкага такога закрытага праслухоўвання і не дапускаць. Это табе не цікава, Марыя, а журы, магчыма, Кайфуе зараз ловіць сядзіць. кайф. Дарэчы, спыніўся я, там была пауза паміж песнямі, я хацеў прарэкламаваць наступны эфір, які пачнецца ў нас на Еўрарадыё о 15-й гадзіне па мінскім часе. Зміцер Лукашук запрашае Анатолія Лябедзьку, апазіцыйнага палітыка ў нашу студыю, каб пагаварыць пра такую сумную, дарэчы, песню якраз можна абвесціць гэтую тэму пра тое, што 20 гадоў таму у нас у Беларусі знікла некалькі палітыкаў і адзін бізнесовец разам з Віктарам Ганчаром. Нядаўна следчы камітэт перапыніў расследаванне гэтай справы праз 20 гадоў. І вось Анатолій Лябедзька, як сведка ўсіх гэтых падзеяў, з ім мы гэтую справу абмяркуем у 15:00. І гэта значыць, што нашага эфіра застаецца прыкладна 15-20 хвілінаў. Так. Яшчэ мы з вами паглядзім гэты прекрасны адбор на Еўрабачанне. Далей, натуральна, ён працягнецца, яшчэ будзе некалькі гадзінаў, але ўжо без нас. Цішэй. Номер 101, группа Yellow Arc 6. Я думала, Yellow Brick Road. Yellow Arc Я 6. тоже ожидал, когда он сказал «Йоу», но нет. Может, Yellow хорошо б ён просто Power сказал бы решить. группа Yellow. І тады б мы перамаглі на Еўрабачанні. Дарэчы, Yellow Power? Там китайцы играют? Не, Yellow Power — это беларускі гурт, які некалькі гадоў таму узяў прыз на Конъюнктурщики. басовішчы. Хорошы гурт, дарэчы. Так, О. глядзім уважліва. Это «Танцуй», песня Ляпіса Трубецкого пакуль што зараз. Танцуй. Ну, такая себе группа, как я скажу. Из одного человека. Ну, это реально Зараз по-беларуску заспявае. Вот это будзе Ляпісов. вообще... Ляписов. Вот это будет Нет, вообще. «Танцуй» не может заспевать по-белорусски. А это Бруто, Такі смешны. это Бруто, а не Ляписы, да? «Танцуй». Это Все Ляписы. позитивно, Все, уже я позитивно. заблытался. Не, трэба было по-беларуску. Да, конечно, всім ім трэба было спяваць па-беларуску. Але каб спяваць па-беларуску, трэба размаўляць па-беларуску, вучыць беларускую добра ў школе. Нават ціма беларускіх спявае па-руску. Што ўжо тут казаць? Не, на Еўрабачанні па-руску можна нават не савацца з Беларусі. Мне падаецца, ні разу не было такого, каб беларускі выканаўца ехаў на Еўрабачанні з рускамоўнай песняй. Звычайна гэта былі англамоўныя кампазіцыі, аднойчы толькі Наві Бэнд. А яшчэ мне Хей, здаецца, хей. што зараз на міжнароднай арэне руская мова, яна абсалютна будзе выглядаць пройгрышным варыянтам, таму што імідж Расіі ўсё ж такі ў свеце Ну, зараз так, пад не тое, пытаннем. каб вельмі станоўчае, хаця ў Ізраілі з 6 мільёнаў насельніцтва 1,5 мільёна Рускіх. экспатаў, Рускамоўных. мігрантаў з тэрыторыі былога СССР, рускамоўных. І я думаю, што іх падтрымку якраз таки можна было б заручыцца, але Ізраіль гэта толькі адна з краінаў, якія галасуюць так. 12-ку ад Ізраіля можна было падарваць. Але яшчэ 41 краіна, так што. Дарэчы, у мяне тут спіс выканаўцаў, якія будуць выступаць, якія ўжо выступалі. Вось гады нараджэння гляджу. 92, 2001, 76, 81, 2002. Ну, то бок, Какой самый абсалютна старый? такі... Ну, пакуль... зараз, дарэчы, можам паглядзець гэтага Дагартаць, дзядзечку. да. Дзядзечку, так? Хочаце Там паглядзець? ёсць краіны. Можаш Ёсць, па напрыклад, пошуку Украіна задаць, і у цябе будзе Там фотография. у мяне фотаздымкі, фотаздымкі. фотаздымкі. Воу. 101 нумар, дарэчы, у вось гэтага хлопца Yellow нешта 6.
не памятаю, Что-то там Yellow. Yellow, да. І ну, можна уявіць маштаб. Да? Всього 113 выканаўцаў падалі заявкі на адбор. Ужо у двух не знайшлі фанаграму, так што, магчыма, ўсё ж такі выступаўцаў будзе менш. Ну, нехта не даехаў у любым выпадку. Нехта не даехаў, але я думаю, што Павел Анатольевич з 58-го года. 58-го года. Гэта значыць, што яму 61 споўніцца Есть, ў дарэчы, гэтым годзе. яшчэ 67-го года жанчынка. Уважаемые звукорежиссеры, есть номер 33 фонограмма? Гэта Кім, гэты бедны не Не, можа. 36. Кім гэта Есть, 36, мне здаецца. Номер 33 Карлос Коста. А вось Карлос гэта Коста. О, да. Так, это мы мусім паглядзець, таму што зараз хацеў пажартаваць Давай, крыху пра Карлос. міністэрства ўнутраных справаў, Не, больше не жартуй. але давайте не будзем жартаваць, можа просто... Вау. Хаця не, што тут можа быць проста? Porque saben cómo bailar y el pecador siempre soy yo. Por eso es mejor que los salva. Гарачы партугальскі хлопец Карлос Коста. Fuego. Ya no controlo porque tú eres fuego. Caliente. Интересно, как ему минская погода? Ya te estoy a ver. Экзотика. Demonio. Demonio. Може, він так і приїхав О, з Іспанії гараші. восточные мотивчики такие. Demonio. Si tú sabes que matemática. Нічого собі. Automática. Математика, автоматика. Ну, все, і знову проіграв, тому що літерально днями Олександр Лукашенко сказав, що математики мусять бути як мага менш. Менш. До речі, ми тут узгадували, кого б у журі ми посадили, так? І ось ти сказав про Леслі Найфа, так, з God's Tower. І він зараз прокоментував трансляцію, написав: фоном гляджу і веселюся. Привітання, Леслі. Кажуть, у вас там на Wargaming є своє радіо. Мені здається, ми б добре вписалися. Фуэко, до речі, я пераклаў гэтае слово з партугальскае, это означае гэта было. Фуэко. Пригож. Ну, слухайте, відавочна, што нумар не для вельмі кансерватыўнай і традыцыяналісцкай краіны Беларусі. Не Да? пройдет. Хаця нумар экзатычны, нумар своеасаблівы і зноў жа гучыць вельмі свежа, як для нас. Хаця чого-небудзь асаблівага, Ну, акрамя Умеет танцевать знешня, еще. да, і танчыць, акрамя знешнасці выканаўцы, у прынцыпе, складана заўважыць. У трэш-фінал Да. Карлос разом з Родригесом абодва адпраўляюцца ў До речі, трэш-фінал. тут нам пишуть, глядите, что нам пишут. Судмейки, нам пишут, ура. Вот что нам пишут: Маша, дорогая, ага, привет, Точка. ребята, мы все с вами это слушаем. Маша, дорогая, когда будет Миша? Я подозреваю, что это Михаил Соул, так? Михаил Сасунов. Я не ведаю докладно, я вот зараз... Ён заяўляўся. Я чытаў, што Ён будзе дакладна, Михаил і Соул у спісак заяўляўся. ён ёсць, але вось зараз я ўжо еду туды, у Белтэлерадыёкампанію, і буду весці адтуль трансляцыю, ну, наколькі мне будзе гэта дазваляць Всё. магчымасці, так. І я думаю, што мы паспеем паглядзець на Михаіла, так. Мне таксама падабаецца гэты канкурсант, за яго можна смела заўзець і балець. Наталья Кудрина, номер О, 48. ведаеце Наталью Кудрину? Не. Была такая спевачка Венера. Это и она. А почему тогда была? Ну, в сенсі, зараз я Наталья Кудрина, а Наталья ранее Кудрина. называлась Венера. О. Але яна крутая. Ой, яна займаецца фітнесам, я веду, недзе чытала. І яна такая вся класна выглядае. У І неё вельмі класны подтанцовка. голас, яе вельмі класны. Яна такая моцная спявачка. Моцная ў сэнсе можа штангу падняць? Ну, моцная ва ўсіх сэнсах, Ва Паша. ўсіх сэнсах. Ну, ва ўсіх сэнсах, да, згодны з табой абсалютна. І зноў Надо магутная подождать. танцоўка. Как запровит наш звукорежиссер. Не, руская мова, гэта ўжо ўсё. Ведь так ты сам наш мир разрушишь. Тот, кто удержать не смог, кто выстоять
что это один из первых номеров, где есть подтанцовка? Менавіта ты маеш на увазе эстрадны нумар, да? Не бэк-вокал, Да, Так, да, так, да, так. да. не хлопчики с гитарами и синтезаторами. Мы, дарэчы, збіраліся взять прыклад з рэдакцыі Куку. Я не памятаю, яны вялі ў свой час трансляцыю ад нечага і пілі кожны раз, калі ім было сорамна за тое, што... Макаёнка 9 яны глядзелі, калі ім было сорамна за тое, што казалі удзельнікі праграмы. Але мы падумалі, што тады б нас капіла, відаць, хвіліну на 20 гэтага эфіра Еўрабачання. Мне падаецца, Максимум, тут да. нельга піць, таму што это ўсё ж душэўны парыў, это творчасць. Конечно, нельга піць, Марыя. Дырэктыва нумар 1 забараняе нам піць на працоўных месцах. Мне падаецца, што фінал? Думаеце, фінал? Финал всего 10 выканаўцаў. Будзе Наталья Кудрина ў фінале? Не, здаецца, Мне што так не. само. Хотя это мы думаем, что не. А якраз такі нумар Не, нумар нумарам. стандартна-сярэднестатыстычны можа і прабіць нашае журы. Не. Гэта такая вось песня для беларускага радыё, мне падаецца, для FM-станцый. Вось ездзіш у машыне, ну, хто любіць, напрыклад, слухаць радыё. Мне, дарэчы, сёння магнітола зламалася. Вось Я табе, так Больше не хотела. сможешь Вось слушать табе наўзамен, белорусское Мария. радио. Не, я акурат слухала Апошні чалавек, дансон нумар 2. які слухаў Джей Морс. Не, я слухала Перестань дансон хваліць. нумар 2 Артура Мендеса, такого мексиканскага кампазітара, і на гэтым у мяне зламалася, карацей, тоска. Дансо. Дансон. Неудержима, Непримирима. непримирима Венера. Я как-то пропустил, там что-то на спинах у подтанцовки написано «Вантурина». Это телефоны. По доброй традиции. Кудрина. Там прозвище выканаўцы. Черт. Круто, дарэчы, тое, што яны карыстаюцца для рэкламы, для того, каб нагадаць дадатковы час, дадатковы раз. Про сабе. Ну, Паша, ты же разумееш, што... Ну, я забыў яе для прозвішча, я многіх- зараз ну, пабачу, што там напісана ну, Кудрына. Для многіх артыстаў проста Еўрабачанне гэта сапраўды як бы такое месца, дзе можна нагадаць патэнцыйным працадаўцам: я спяваю, мяне можна там запрашаць на карпаратывы і гэтак далей. 41, номер 41. Асоль Амбразяк. Вот, эта дзяўчынка з 2002 Асоль года. Амбразяк. Ей 16 Армянка, гадоў. похоже. 16 гадоў. Амбразян, Амбразяк. была бы Амбразян. Ну, не скажи. Амбразяк. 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 А что, не армянка, может? Не, А я. Амбразяк. Классное прозвище, дарэчы. Гэтай дзяўчынцы 16 16 гадоў. гадоў. Кстати, очень жаль, что в официальной трансляции отключен чат. То есть мы не можем видеть, сколько людей это смотрят и что они про это все думают. Очень жаль. Очень Да, я жаль. думаю, што каментары рвалі бы інтэрнэт. Вообще. Але я думаю, што на белтэлерадыокампаніях гэта ведаюць, таму і адключілі чат. Я думаю, они со времен Макаёнка 9 не имеют больше никаких иллюзий относительно Ютуба. Блин, нафига бэкі ўлезлі? Так добра ўсё было. Ну, здаецца, і бэкі нармальныя. Дарэчы, не крыўдыце, сябры, я заўважыў, што калі мы нічога не кажам, колькасць гледачоў трансляцыі ўзрастае. Робім паузу. Прыгожая песня ў Асоль. Ну, яна добра спявае, ўсё ў парадку. Да, ўсё ў парадку. Ну, і зноў жа, мне асабіста не хапае нейкай разыначкі, харызмы, разыначкі, своеасаблівасці. Не, нармальная дзяўчынка для 16 гадоў. Яна абсалютна добра выглядае. Я маю на ўвазе вакальна і прафесійна. То бок ніякіх нараканняў.
І Ведаеце, песня што- у яе нармальная. Хутчэй за ўсё, гэта апошняя песня, якую мы з вами даслухаем, таму што для стварэння наступнай трансляцыі мы мусім скончыць гэты эфір не пазней за 14:45 і Асольда спявае, у нас застанецца літаральна 3 хвіліны. Можам яшчэ зачапіць Так, давай зачепім. зачапіць Хто там? наступнага выканаўцу. А то раптам там будзе Зена альбо Михаил Сасунов, ну, нехта з фаварытаў, так званых. Лёша, ёсць твоих фаварыты. фаварытаў? Не, гэта... Божечки, серьезно? Я не могу сказать, что это мои фавориты, я могу только сказать, что это артисты, якіх называюць, напрыклад, Ну, а усе. ёсць вот які-небудзь Алексеев сёлета на беларускам? Нема. Нема, Вот Алексеева нема. нема, да? А есть ли какой-нибудь тотализатор, который принимает ставки, кто же пройдет в финал? Я упэўнены, што ён Ёсць. мусіць быць. То есть докладно. Я Но думаю, только в жюри. Там унутраны тоталізатар на белтэлерадыёкампаніі працуе. Там, дарэчы, вялікая колькасць супрацоўнікаў, яны б маглі крутую тэму замуціць. Да, могли бы добавить немножко элементов игры Хорошая в это девочка. все. Следующий номер 26. Номер 26. Анжелика Пушнова. Агарбаш. О, Пушнова одна типа з таких вядомых дзяўчын, на трэці раз удзельнічае у Еўрабачанні, была і ў фінале, і яна працуе на ОНТ. На ОНТ. Да, Анжеліка вядучая. Пушнова, даем табе 3 хвіліны, А бэк остался. каб упэўніць, адзін бэк. Один бэк на двоих. Это свингеры? Ну, они... Такія эстрадныя свінгеры. Trying to find you, keep believing we're seconds of time away. Call me by my name, 'cause I'm breaking apart forever and ever, ever. Baby, call me by my name, 'cause I'm breaking apart forever and ever, ever. Stop breathing, don't let me go. Ну, forever and Такія ever. душэўныя такія перажыванні. Кліп, дарэчы, ёсць ужо ў гэтай песні, яго таксама можна паглядзець на Ютубе. Ну, Анжеліка моцная, дастаткова спявачка. Вось, але, канешне, тут ужо я хто любіць. Яна, дарэчы, скончыла журфак не так даўно ў мінулым годзе і зараз вядзе праграму «Дзяжурная па Ну гораду» так, на АНТ. АНТ. Ну. Так што медыйная асоба. Так. Фіналістка мінулага Еўрабачання. Не фіналістка, яна па-за минулого Еўрабачання. 17-го года, так, па-за так. мінулага Еўрабачання. Ужо смешаліся гады, людзі у кучу. Сябры, я думаю, што не будзем... Вось, дзеля каго, але дзеля Анжелікі Пушновай мы не будзем працягваць наш эфір яшчэ 2 хвіліны, хаця маглі б, але калі б што вартае было, то працягнулі б. Ну, а тут ўсё ж такі, ізноў жа, такая даволі сярэднестатыстычная песня. Што можна сказаць апошняя хвіліна у нас па выніках таго, што мы пабачылі? Марыя, Алексей, як думаеце, ці бачылі мы фіналістаў адбору? Только если трэш-фінала. Фіналістаў трэш-фінала мы бачылі. Ну, я бачила дакладна. Таню Горошку, я бачила Мираю Грегори, ўсё ж яна добра спявае, у фінал яе можна смело браць. Мне падаецца, што самае цікавае яшчэ наперадзе, і зараз я паеду і на гэта ўсё сваімі уласнымі вачыма пагляджу. Ну, а ўвогуле, калі браць і параўноўваць з мінулагоднімі праслухоўваннямі, дык, у прынцыпе, тое самае. Тое на тое выходзіць, але без Алексеева. Але без Алексеева, так. Зато Добра. з Лупасіным. Марыя, чакаем тваіх уключэнняў, твайго рэпартажу і твайго бачання гэтай усей працэдуры знутры, а зараз развітваемся з вами. Марыя Калеснікова, Алексей Карпека. Паша Свярдлоў. Пры мікрафоне ўсе працавалі, наступны эфір у І Пятрович. 15:00. Гукарэжысёр Пятрович быў сёння, не падражаем. Да пабачэння, пачуемся на Еўрарадыё. Шчасліва.